Мне ў каментах пішуць, ты типа гэта давай завязвай гэты аптымізм. Маўляў, Лукашенко і мусары нас баяцца, ад таго і рэпрэсіі. Нікога ён не боится. В этой ситуации они просто издеваются над поверженным врагом. Ну, вы можете думать и писать все, что угодно. Дякую за комментарии, але я думаю, что калі б Лукашенко не боялся, ён бы давно усё прыпыніў. Яго вельмі напружвае сітуацыя. У грамадстве няма пакоя. І гэта для сіпатага бандыта вельмі прыкра. Вялікая частка грамадства ўспрымае яго як злачынца. Забойцам, катам, суагрэсарам Расіі ў вайне супраць Украіны свет цывілізаваны не ўспрымае яго як легітымнага кіраўніка краіны. І ад гэтага ён вар'яцее. Ну так, відавочна, што зараз па факце ён уладар краіны, таму што ён узурпаваў уладу, таму што ў яго сіла, зброя, мусары, таксама злачынцы. Вось. І на Беларусі ў дадзены момант ён вырашае некаторыя непрынцыповыя для Пуціна пытанні. Але сіпаты дакладна ведае, што ён нелегітымны. Сіпаты дакладна ведае, што ён гаўляйтар Пуціна на Беларусі. Ён дакладна ведае, што рэшткі ягонай улады утрымліваюцца грантамі Пуціна. На дадзены момант ён можа вырашаць толькі лёс сваіх палонных. Ну, можа, яшчэ нейкія дробязі кшталту цэны на бананы ці яйца. Вось такі ён зараз па факту прэзідэнт незалежнай Беларусі. Я не ведаю дакладна, чаму сіпаты не выпусціў Паліну. Паспрабую сёння наконт гэтага паразважаць. Я ведаю, як гэта робіцца тэхнічна. Як пайшло ад бальшавікоў, чыі традыцыі свята чціт лукамор. У крымінальным кодексе есть такі артыкул 411. Злостное неповиновение требованиям администрации исправительного учреждения, исполняющего наказание в виде лишения свободы, наказывается сроком лишения свободы на срок до 1 года. В лукашэнкаўскіх застенках гэты артыкул ужываецца дзеля незаконнага крымінальнага пераследу і дзеля запалохвання зэкаў. Вось што такое злоснае непадпарадкаванне? Гэта адкрытая адмова ад выканання або іншае наўмыснае невыкананне законнага патрабавання упаўнаважанай службовай асобы, ну, должностного лица. Я являюсь должностным лицом, правильно? Праз размытасць фармулёўкі злоснае непадпарадкаванне і наяўнасці ў ёй ацэначнага фактара па фармальным прычынам чалавек, які адбывае пакаранне, набывае, на жаль, дадатковую судзімасць. З розным імпэтам гэты артыкул карысталі і камуністы, і Лукашенко. Сам артыкул і размытая фармулёўка створаны дзеля таго, каб пры патрэбе трымаць чалавека за кратамі колькі патрэбна. Што лукашысты разумеюць пад злосным непадпарадкаваннем? Сыходзячы з майго асабістага досведа, незашпілены гузік, нечышчаныя боты, ну ты неахайна выглядаеш. Не паздароўкаўся з лукашыстам пры другой, трэцяй, пятай і гэтак далей сустрэчы. Менавіта за гэта, то бок за фармальны чыннік палітычных раскручваюць па 411 артыкулу, каб дадаць тэрмін. З Палінай 411 ўжо адбыўся. Магчыма, я чагосьці не разумею, але мне цяжка ўявіць, якую пагрозу Паліна уяўляла для лукашыстаў. Ну, яна, шчыра кажучы, ніколі не была лідаркай думак і правадыром шырокіх мас. Мама, дзеці, муж. Так, мела актыўную грамадзянскую пазіцыю, не баялась выступаць, калі трэба. Ну так такіх актывістаў хапае. Я думаю, што гэта звычайная помста лукашысцкіх чмоней за дзёрзкія паводзіны Паліны на судзе. За тое, што падняла на судовым паседжанні плакат, дзе было напісана «Самазванец уёбавай». За кратамі Паліна Шарэнда адмовілася пісаць памілаванне. І тут
лукашыстам стала прынцыпова яе паламаць. Людзі нічтожныя ды мелкія заўсёды адчуваюць сябе незручна побач з людзьмі прыстойнымі, таму што прыстойны чалавек з'яўляецца для непрыстойнага жывым напамінам і выкрываннем уласнай нізасці. Дзеля гэтага БТ-шлёндры зладзілі агітку. Герой Беларусі адна з самых крутых жанчын у інфапрасторы, спартанец, які знаходзіцца за кратамі, і толькі такія, як яна, не даюць нам, беларусам, пачуць водар перамогі. Она отказалась от белорусского паспорта, а еще писали, что не идет на контакт со следствием, но на это интервью позвала нас сама и язык для общения выбрала русский. Я звярнуў увагу, што на відэа Паліна выглядае вельмі мажнай. Нібыта яна не ў канцлагеры, а недзе на курсах па ўзмоцненаму харчаванню. Нагадаю, што лукашысты не давалі Паліне магчымасцей атрымоўваць харчовыя пасылкі ды вітаміны. Для мяне вельмі сумнеўна, каб чалавек у зоне без добрага грэва так выглядаў. Я, напрыклад, падчас канцлагера згубіў 27 кілаграм вагі. Гэта пры тым, што я атрымоўваў усе пасылкі, якія прадугледжаны правіламі канцлагера. Мой знаёмы доктар, які ведае Паліну, кажа, што вельмі падобна на тое, што Паліну шпігавалі псіхатропамі. Ад іх чалавек набірае вагу. Дакладна, гэта называецца карніцкай псіхіятрыяй. І вельмі нагадвае агітку пра тых, хто нібыта падзарваў метро. Для чаго? Для дестабилизации обстановки в Республике Беларусь. А типа мы такія дурачкі і не ведаем, што метро ўзарваў сіпаты. Праз псіхатропы Паліну прымусілі пайсці на здзелку і падманулі. Дарэчы, гэта яшчэ адна чарговая рыса нелюдскага антынароднага рэжыму. З імі нельга дамаўляцца. Гэта зверы, і абыходзіцца з імі трэба суадносна. Мне падаецца, што з Палінай Шарэнда у ІК нумар 24 зрабілі нешта страшнае. І таму зараз яе не адпускаюць. То бок не могуць адпусціць, потому што баяцца, што Паліна распавядзе, што з ёй там адбывалася. Ссыцца Лукашенка, ссыцца лукашыст суддзя Брэган, хуіла, які адправіў Паліну Шарэнду ў турму, ведае, што кара непазбежна, ведае, што выконваў злачынныя загады. Ён пазней распавядзе, хто яму гэта загадваў. Як кажа лукавы, будзе очень інтарэсна. Ссыцца з метро Курловіч, хазяйка калоніі, які здзёкаваўся жанчыны і круціў яе па 411-му на новы тэрмін. Евген из метро, вы, конечно, можете быть упэўненымі, што бандыт Лукашенка будзе вечна. Хай, думайце, так, як вам заўгодна. Гэта ўсё роўна нічога не мяняе. Не мяняе таго, што вы хворыя вылюдкі. І у вас насамрэч застаецца зусім не шмат варыянтаў. Варыянт нумар 1 – з'ехаць у Рашку, варыянт нумер 2 – здохнуць ад водкі і варыянт нумер 3 – сядзець за кратамі ў Новай Беларусі. І вам якраз у Калядзічах или в Колодзічах Лукаш ужо пабудаваў новую турму, вось апрабіруйце яе. Ну вы ж насамрэч не ровар скралі. Вы здзейснілі службовыя злачынствы і злачынствы супраць асобы. Ты, Дзіма, потым будзеш распавядаць, што шыза гэта законна, што ты нічога не парушаў. І ты, Брэган, будзеш казаць, я ні ў чым не вінаваты, мне загадалі. Ну і ты, БТшная шлёндра, не радуйся. Прапагандыстаў заўсёды судзяць разам з іх гаспадарамі. Уляпалася ты у лайно на ўсё жыццё. Ты ж працуеш на тэлебачанні. Ты ж павінна ведаць, што ўсё застыла ў лічбе. Ніхто з вас не адкруціцца і не выскачыць на дурачка. На сёння всё. Жыве Беларусь. Слава Украине. Поэтому, друзья, боритесь, иначе никогда мы не построим страну для жизни. Нужно бороться, отстаивать свои права. Разбуры
штурми мури, браніш свободи до бяри, а мур хутка рухне, рухне, рухне і поховає світ старий.